Акно ў неба. Сімволіка абразоў. Гэты абраз з вёскі каралеўства з 19 стагоддзя, які прадстаўляе нам небаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Спецыялісты з Акадэміі навук, дзе абраз знаходзіцца ў фондах Акадэміі навук, гістарычным музеі, не распазналі Багародзіцу. Абраз названы як невядомая святая, тым не менш для нас зразумела, што падзея, якая прадстаўлена перад намі, гэта небаўзяцце Панны Марыі і Марыя, якая разводзіць свае рукі на, скажем, на арэале ўжо нябеснага валадарства, узнесеная анёламі. Марыя, якая ахінутая плашчом, блакітным плашчом, блакітны колер таксама сімвалізуе нябёсы. Марыя, якая заслужыла тое, каб быць узятай на неба з целам і з душою праз сваю чысціну, бязгрэшнасць, і менавіта белы колер сукенкі таксама перадае гэтую бязгрэшнасць і чысціну. На гэтым абразе перад намі узнёслая і, скажем, для чалавека, які стаіць і разважае пра гэты абраз ці пра падзею небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі, выраз твару Багародзіцы паказвае на тое, што Марыя цалкам сваім поглядам, сэрцам, прыкладам жыцця, сваёй чысцінёй, бязгрэшнасцю, яна цалкам аддадзена волі Божай і цалкам гатовая на тое, каб злучыцца з Богам і знаходзіцца у нябёсах і далей намі апекавацца. Акно ў неба. Сімволіка абразоў.